Я замуж. Яго завуць Барыс. Яму 49 гадоў. Ён коме вояжор. Я вельмі шмат працаваў. І зараз у мяне ёсць магчымасць быць побач з вамі. Спрабаваў вучыцца завочна на эканамічным, але не здолеў. Трэба мець анёльскі характар, каб размаўляць з яе бацькамі. У майго мужа ёсць палюбоўніца. Маладзейшая за яго на 15 гадоў. Вось гэта класічны шантаж. Да таго, як у маім жыцці з'явіўся Барыс, я нават у сне не могла падумаць, што я буду чыёй-небудзь любоўніцай. Разам яны ўжо больш за 5. Увесь гэты час ён па выходных таскаў яе па задрыпаных гасцініцах. Я нічога не разумею. Барыс, я не жадаю жыць, як у любоўніцы. Я прыйшла, каб выратаваць свой шлюб. Вы зможаце мне дапамагчы?